прайшоў мой першы год навучання ў настаўніцкай семінарыі. На самым пачатку зімы мы ехалі дамоў, калі раптам конь рушыў з дарогі і нібы апантаны нейкай дзіўнай сілай пацягнуў фурманку ў лес, пакуль мы яго не спынілі. Праз некалькі гадоў настаўніцкі лёс ізноў правядзе мяне ў гэтыя загадкавыя лясныя мясціны, якія тутэйшыя завуць Нерушу.